У Гомелі прайшла нарада па пытаннях бяспекі транспартных перавозак. Павышаная ўвага да гэтай тэмы тлумачыцца вялікай колькасцю няшчасных выпадкаў, якія адбываюцца з удзелам аўтатранспарту. Амаль кожны чацвёрты жыхар Гомельскай вобласці, які летась загінуў на вытворчасці, стаў ахвярай дарожна-транспартнага здарэння. Непасрэдным удзельнікам аварыі стаў і кожны восьмы з тых, хто атрымаў цяжкія траўмы. Такая статыстыка прымушае разглядаць пытанні аховы працы і бяспекі дарожнага руху ў комплексе. Асаблівую ўвагу прапануецца надаць прадпрыемствам, якія займаюцца перавозкамі школьнікаў. У зоне пастаяннага маніторынгу павінны апынуцца таксама транспартныя сродкі, прызначаныя для транспарціроўкі небяспечных грузаў. Пры гэтым толькі праверкамі аўтамабіляў справа не абмяжуецца. Летась у Гомельскай вобласці адзначаліся выпадкі, калі вадзіцелі прадпрыемстваў знаходзіліся за рулём у стане алкагольнага і нават наркатычнага ап'янення. У сувязі з гэтым усім арганізацыям, якія маюць на сваім балансе машыны, рэкамендавана абавязкова набываць тэст палоскі для праверкі на ўжыванне наркотыкаў і псіхатропных рэчываў. Гэтыя меры павінны знізіць колькасць здарэнняў і, як вынік, смяротнасць сярод удзельнікаў дарожнага руху. Из 6 травмированных это 3 случая ДТП. В одном случае это групповое ДТП, где одновременно погибло 3 работников. По результатам расследования водитель служебного автомобиля признан виновным, нарушивший правила дорожного движения. Второй случай, когда у нас 2 погибших и 4 тяжело травмированных. Тоже это одно ДТП, но в результате вот 2 погибших и 4 тяжело травмированных. Пока выясняются причины дорожно-транспортного происшествия и кто конкретно нарушил правила дорожного движения.